У свято-праображэнскі храм Гомеля прыбылі вялікія святыні хрысціянскага свету. Часціца рызы Гасподні ў крыжы машавіку і каўчэг з часціцай мошаў святой старыцы Матроны Маскоўскай. Сустрэчу ўзначаліў епіскап гомельскі Жлобінскі Сцяфан. Пасля таго, як рэліквіі занеслі ў храм, ён звярнуўся да вернікаў з прамовай. Затым пачаліся малебныя спевы ў гонар святой блажэнай Матроны Маскоўскай. Старыца Матрона – адна з самых вядомых і шанаваных праваслаўных святых. Яе жыццё – прыклад вялікага духовнага подзвігу цярпення, самаадрачэння і спагады. Лічыцца, што Матрона Маскоўская дапамагае пазбавіцца ад хвароб і справіцца з жыццёвымі нягодамі. Святая заўсёды засцерагае і настаўляе людзей, якія звяртаюцца да яе ў малітоўным прашэнні. Когда мы приезжаем в Москву, мы часами отстаем эту очередь, а здесь пусть и маленькая частица, но Дух Святой присутствует. И наши жители города Гомеля и нашей области, епархии, имеют такую возможность прийти в Преображенский храм, поклониться и попросить святую, чтобы она помогла в их семейных делах, в их жизни, в быту. Ну и, конечно, чтобы мы духовно возрастали силу в силу.